Як візіт Лукашэнкі стаў дрэннай прыкметай, каго хочуць пасадзіць Рыгор Азаронак ды яго сябры, а таксама якія новыя падрабязнасці з'явіліся пра страшную трагедыю. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко чакана падпісаў новы закон, па якім у Беларусі ўводзіцца адказнасць за прапаганду бяздзетнасці і гомасексуальнасці. Гэта першае буйное абнаўленне адміністрацыйнага кодэксу з 2021 года, калі ва ўладаў з'явілася пільная патрэба зменаў для больш эфектыўнага правядзення палітычных рэпрэсій. Цяперашнія змены пашыраюць пералік адміністрацыйных правапарушэнняў. Сярод новага адказнасць за незаконныя аперацыі з крыптаактывамі, парушэнні ў сферы якасці і пакрыцця паслуг мабільнай сувязі, а таксама за парушэнні пры набыцці службовых аўтамабіляў. Але асобны блок дакумента тычыцца так званых традыцыйных каштоўнасцяў. Цяпер уводзяцца штрафы сумай да 900 рублёў за прапаганду гомасексуальных адносін, змену полу і бяздзетнасці. Калі такія дзеянні здзяйсняюцца ў дачыненні да непаўналетніх, санкцыі ўзмацняюцца і могуць уключаць штраф да 1350 рублёў альбо адміністрацыйны арышт. Размовы пра гэты закон ішлі ўжо даўно, і сумневаў, што яго прымуць, не было. Бо тэма нараджальнасці турбуе ўлады вельмі моцна, але сваю віну ў гэтым яны упарта адмаўляюць. Замест гэтага чыноўнікі і сілавікі вінавацяць нейкіх загадкавых ворагаў, якія працуюць супраць Беларусі. Яшчэ пару гадоў таму Лукашенко асабіста назваў папулярызацыю ідэй бяздзетнай сямейнай пары спробай абязлюдзіць і аслабіць дзяржаву і казаў, што такое ў Беларусі мусіць быць незаконна. А пракуратура тады называла нежаданне мець дзяцей пагрозай нацыянальнай бяспецы. Ну і вось у выніку з'явіўся новы закон, які фактычна забараняе публічна гаварыць пра тое, што чалавек ці сям'я вырашылі не заводзіць дзяцей. З'явіліся новыя падрабязнасці трагедыі, якая адбылася пад Мінскам, калі двое чалавек загінулі пасля падзення дельтаплана. Цяпер ёсць яшчэ адна неафіцыйная версія падзей. Нібыта ў палёце ў дельтаплана сарваўся вінт, які пашкодзіў крыло, праз што ён рухнуў на зямлю. Акрамя таго, журналісты партала «Зеркала» даведаліся асобу загінулай пасажыркі. Гэта 26-гадовая мінчанка Тацяна, якая працавала бухгалтаркай і захаплялася фітнесам. Яшчэ адна страшная ноч. Расіяне зноў нанеслі масіраваны удар дронамі і ракетамі па ўкраінскіх гарадах. У Кіеве загінулі 4 чалавек, у тым ліку 12-гадовы хлопчык, і амаль 50 чалавек атрымалі раненні. У Адэсе 9 загінулых і 11 пацярпелых, а ў Дняпры 3 загінулых і 27 чалавек параненых. Акрамя таго, яшчэ 1 чалавек загінуў на Нікопальшчыне. Візіты Лукашэнкі сталі дрэннай прыкметай. Пасля яго прыезду на трэніроўку хакеістаў мінскага «Дынама» усё пайшло па адным месцы. Да таго сталічны клуб меў серыю з 5 перамог. Ну а пасля візіту высокага госця каманда прайграла 4 матчы запар і вылецела з розыгрышу Кубка Гагарына на стадыі чвэрцьфіналу. Смешна, што роўна тое самае было і ў мінулым годзе. Тады, у красавіку 2025-га, Лукашенко таксама прыязджаў да хакеістаў «Дынама», каб натхніць іх перад чвэрцьфіналамі кантынентальнай хакейнай лігі. І пасля яго мінулага візіту «Дынама», як і цяпер, прайграла серыю і вылецела з турніра. Апошнім часам у атачэнні Лукашэнкі з'явіўся новы твар. Гэта маладая шатэнка Алія Кароткая. І як заведзена, увагу кіраўніка Беларусі яна прыцягнула праз конкурсы прыгажосці. Дзяўчына паспела паўдзельнічаць у некалькіх, ад рэгіянальных міс Мінск і міс Віва Браслав да рэспубліканскага міс Беларусь і нават міжнароднага міс Брікс. Падрабязнасці яе жыцця расказалі журналісты праекта «Бюро». На конкурсе міс Брікс, які праходзіў у расійскай Казані ў гэтым сакавіку, 22-гадовая Алія заняла 3е месца і атрымала прыз сімпатыі гледачоў. І ўжо менш чым праз месяц дзяўчыну заўважылі на хакеі ў Мінску. Яна сядзела на віп-трыбуне падчас матчу каманды Лукашэнкі. Але побач з палітыкам Алія апыналася і раней, прычым з зайздроснай рэгулярнасцю. Год таму яна разам з Лукашэнкам саджала дрэвы ў будучым парку народнага адзінства і хвалілася запрашэннем на трыбуну для важных гасцей падчас парада ў Мінску. Таксама Кароткая жаданая госця ў палацы Незалежнасці.
Так, у кастрычніку мінулага года экскурсію ёй у ім правяла асабіста Наталля Эйсман. Ну а ў снежні Алія зноў апынулася ў сценах Палаца Незалежнасці ўжо на навагоднім балі Лукашэнкі. Была дзяўчына і на прыёме Лукашэнкі на стары Новы год, калі ён раздаваў дзяржаўныя ўзнагароды. Паралельна Алія скончывае інстытут псіхалогіі Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта і здымаецца ў рэкламе ў якасці мадэлі. Але сапраўдным сацыяльным ліфтам для яе сталі конкурсы прыгажосці. Кароткую заўважылі і паклікалі ў службу пратакола Лукашэнкі. Цяпер жа яе выкарыстоўваюць як узор поспеху ў сучаснай Беларусі. Толькі за апошнія тыдні кароткая пабывала ў складзе журы адразу на некалькіх студэнцкіх конкурсах прыгажосці. Прычым туды яе запрашалі як прыклад для іншых дзяўчат. Ёсць і добрыя навіны. Дзяўчынцы з дзіцячага дома беларусы сабралі грошы на самы дарагі ўкол у свеце. Трохгадовая Ксенія Майсеенка мае спінальную цагліцавую атрафію, якую можна вылечыць усяго толькі адной ін'екцыяй прэпарата Золгенсма. Вось толькі каштуе гэты прэпарат вельмі дорага. У гэтай гісторыі ўсё ускладнялі сямейныя праблемы. Бацька дзяўчынкі памёр, а яе маці не справілася з цяжарам сітуацыі і перадала дачку ў дзіцячы дом. Але ж беларусы паказалі сапраўдную салідарнасць і сабралі для маленькай Ксеніі патрэбную суму ў 1 мільён 800 тысяч даляраў. Страшная гісторыя адбылася ў Гомельскай вобласці. У Добрушы замежнік забіў цяжарную жонку і проста каля яе нежывога цела згвалтаваў сваю падчарку, а калі на месца здарэння прыехалі сілавікі, то злачынца ўзяў дзяўчынку ў закладніцы. Вядома, што мужчына быў нецвярозым і па нейкай прычыне пачаў сварку са сваёй жонкай. Усё скончылася тым, што агрэсар у прысутнасці 3 дзяцей ударыў жонку нажом. Жанчына, якая была цяжарнай, сканала на месцы. Потым мужчына стаў збіваць 16гадовага пасынка, які заступіўся за жанчыну, а пасля, пагражаючы нажом, згвалтаваў падчарку каля цела яе забітай маці. Калі прыехаў АМАП, мужчына выкарыстаў падчарку як закладніцу. Ён трымаў каля яе нож і прымушаў амапаўцаў аддаць яму зброю. Але ў выніку яны змаглі абяшкодзіць злачынцу. У выніку ўсіх 3 дзяцей забралі ў бальніцу, а пасля ў тэрытарыяльны сацыяльна-педагагічны цэнтр. Пазней іх усіх разам уладкавалі ў адну прыёмную сям'ю, а злачынцу ўжо забралі ў СІЗА, і цяпер яму пагражае найвышэйшая мера пакарання. Невясёлы працяг яшчэ адной гучнай гісторыі. Днямі беларуска паскардзілася, што яе дачку-першакласніцу напалохалі ў школе расказамі пра хатынь. Маўляў, для дзяцей 6гадовага ўзросту яшчэ ранавата слухаць аповеды пра жахі вайны. Ну а цяпер на жанчыну спусцілі прапагандыстаў, якія заклікаюць яе пакараць. У апошнім стрыме заслужаныя лукашэнкаўцы Рыгор Азаронак ды Кірыл Казакоў спачатку паведамілі, што гісторыю жанчына нібыта выдумала для хайпа, а пасля заклікалі судзіць яе, прычым пажадана па крымінальнай справе. Можно же говорить о том, что она нарушила законодательство, которое геноцид белорусского народа позорит, и, собственно говоря, эту статью каким-то образом к этому делу пришить. Я понимаю, что, возможно, я сейчас говорю какие-то очень радикальные вещи, но это женщина, победу белорусского народа и память о тех, кто погиб во время геноцида, она просто-напросто нивелирует и просто оскорбляет. Ну так, может быть, она понесет за это ответственность? Вот никто об этом не думает. Прошло всего лишь каких-то 80 лет, и все почему-то забыли о том, что нас пытались полностью уничтожить. Хатынь, оказывается, это практически фильм ужасов. Я считаю, что нужно привлекать к уголовной ответственности. Я считаю, что это нужно действительно об этом говорить. Уголовная, административная ответственность, потому что подобные вещи могут повторяться. Это прецедентная история. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў адрэагаваў на апошнія публікацыі незалежных медыа. Выданне «Флагшток» пісала пра гіганцкія грошы, якія сілавікі Гомельшчыны закладаюць на рамонты сваіх памяшканняў. Напрыклад, на рэканструкцыю толькі адной канферэнц-залы гомельскай міліцыі збіраліся выдаткаваць больш за 1 мільён даляраў. У выніку на апошняй нарадзе ў Гомелі на тэму рамонтаў і грошай загаварыў асабіста міністр унутраных спраў. І калі коратка, то грошай па яго словах няма. Андрей Вячеславович, значит, полностью перепроверить расходование денежных средств до каждой копейки.
посмотрите, что закупается с оборудования, особенно в здании ОВД. Излишеств никаких не должно быть. Каждую копейку проверьте, куда она идет. Если же, конечно, этот зал у вас будет запланирован для военно-патриотических клубов, там будете работать с молодежью, может быть, это мультимедиа и надо, но вы должны обосновать, что оно действительно для нас сегодня необходимо. Уважаемые коллеги, еще раз повторю, лишних денег нет от слова совсем. Все это должно быть с максимальной экономией. Денег, уважаемые коллеги, дополнительных не будет. Это я вам говорю откровенно. Поэтому за каждую копейку придется ответить. Будаваць ядерны могільнік у Беларусі будуць пад кіраўніцтвам былога супрацоўніка КДБ. Нядаўна па загадкавай прычыне быў звольнены дырэктар беларускай арганізацыі па абыходжанні з радыёактыўнымі адкідамі, а цяпер жа стала вядома, кім яго замянілі. Новым кіраўніком стаў былы спецслужбіст Михаил Кисель. Як піша выданне «Флагшток» з 2016 года, ён значыўся вайскоўцам у цэнтральным апараце КДБ. Ужо ў 2017 годзе ён прыйшоў на беларускую атамную электрастанцыю, калі яна яшчэ толькі будавалася. Як намеснік генеральнага дырэктара БелАЭС ён згадваецца ў прэсе як мінімум з 2018 года. Таксама пра яго пісалі як пра начальніка ўпраўлення службы бяспекі станцыі. Пры гэтым фота Кіселя дзяржаўныя рэсурсы ніводнага разу не публікавалі. Адметна, што ў інфармацыі Міністэрства энергетыкі аб цяперашнім яго прызначэнні падкрэсліваецца, што ў ліку пастаўленых яму задач ёсць цытата «рэалізацыя праекта па стварэнні інфраструктуры абыходжання з радыёактыўнымі адкідамі». Радыё Свабода паглядзела, хто з цяперашніх міністраў і кіраўнікоў уплывовых дзяржаўных устаноў сталі доўга жыхарамі на сваіх пасадах. Аказалася, што гэта альбо сілавікі, альбо людзі, якія змянілі пагоны на крэсла чыноўніка. Даўжэй за ўсіх дзейных міністраў, больш за 8 гадоў сваю пасаду займае міністр спорту Сергей Кавальчук. Ён былы вайсковец і супрацоўнік службы бяспекі Лукашэнкі, якога зрабілі міністрам яшчэ ў далёкім 2018 годзе. Усе іншыя кіраўнікі міністэрстваў і уплывовых ведамстваў, якія захоўваюць свае пасады больш за 5 гадоў, гэта выключна сілавы блок. Міністр абароны Віктор Хрэнін займае пасаду 6 гадоў і 3 месяцы. Старшыня КДБ Іван Церцель 5 гадоў і 7 месяцаў. Яго прызначылі кіраваць у восені 2020-го. Да гэтага прызначэння ён займаў розныя пасады ў КДБ, а таксама непрацяглы час узначальваў камітэт дзяржаўнага кантролю. Іван Кубракоў узначальвае Міністэрства ўнутраных спраў з канца кастрычніка 2020 года, то бок ужо 5 гадоў і 5 месяцаў. Яго прызначылі на замену Юрыю Караеву, які пабыў міністрам менш за 1,5 года. Менавіта Івана Кубракова называюць архітэктарам сістэмы задушэння пратэстаў у Мінску, бо да прызначэння міністрам ён кіраваў сталічнымі сілавікамі. Яшчэ адзін доўгажыхар на адказнай пасадзе гэта дзяржаўны сакратар Рады бяспекі Аляксандр Вальфовіч. Яго прызначылі ў студзені 2021 года, і гэтую пасаду былы першы намеснік міністра абароны займае 5 гадоў і 2 месяцы. Таксама больш за 5 гадоў сваю пасаду займаў старшыня следчага камітэту Дмітрый Гара, які нядаўна быў перасунуты ў іншае сілавое ведамства і стаў генеральным пракурорам. У Беларусі распрацавалі лекавыя плёнкі, якія могуць замяніць таблеткі і уколы. Іх стварылі маладыя навукоўцы Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Выкарыстоўваць такія спецыяльныя плёнкі вельмі проста. Яны раствараюцца ў роце. Асаблівасць гэтай распрацоўкі ў тым, што такім чынам дзейнае рэчыва трапляе ў арганізм адразу праз слізістую абалонку, абхінаючы страўнік і печань. Дзякуючы гэтаму эфект наступае вельмі хутка. Плёнкі раствараюцца за некалькі секунд і не патрабуюць запівання вадой. Такі фармат асабліва зручны ў сітуацыях, калі патрэбная хуткая дапамога, напрыклад, пры болі, алергіі, кашлі, дыарэі альбо марской хваробе. Акрамя таго, ён пасуе дзецям, пажылым людзям і тым, хто мае цяжкасці з глытаннем. Ну а за мяжой працягваюць саджаць агентаў беларускіх спецслужбаў. Цяпер абвясцілі прысуд былому намесніку кіраўніка службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Аляксандру Балану, якога абвінавачвалі ў супрацы з КДБ Беларусі. На працэсе мужчына прызнаў сваю віну і прасіў разглядзець яго справу ў спрошчаным парадку, але вырак аказаўся даволі мяккім. Балана прызналі вінаватым у разгалошванні дзяржаўнай таямніцы і прызначылі 1,5 года пазбаўлення волі. Акрамя таго, яму забаранілі
забаранілі займаць дзяржаўныя пасады на 2,5 гады. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.